За ўласныя сродкі фільм з мноствам узнагарод. Андрэй Голубеў – вучань народнага артыста Міхаіла Пташука. Першапачаткова фільм «Пацалунак восені» задумваўся як студэнцкая работа Андрэя Голубева. Але да рэалізацыі ідэі рэжысёр прыступіў толькі на пачатку 2000-х гадоў. Здымкі пачаліся, аднак зацягнуліся на дзесяцігоддзе. Справа ў тым, што рэжысёр ствараў кінакарціну за свой кошт. Акцёры здымаліся бясплатна. За недахопу бюджэта пастаянна адкладвалі выхад на пляцоўку. Потым кінастужка гадамі пылілася на паліцы. Другое жыццё ў незавершаны фільм удыхнуў Уладзімір Гасцюхін, выканаўца адной з галоўных роляў. Акцёр пераканаў аўтара завяршыць работу над кінастужкай. Картина не государственная. Это снятая картина частным лицом на собственные его деньги. Такого опыта в Беларуси еще не было. Я начал работу самостоятельно за свои собственные средства, за свои собственные деньги над этой картиной, чтобы доказать им, чтобы доказать в первую очередь себе, что я и сам могу один, без большой команды, снять кино. Па сюжэце «Пацалунка восені» у маці і дачкі па дарозе з адпачынку ламаецца аўтамабіль. Сям'я шукае дапамогі ў жыхароў, якія пражываюць непадалёк. Аднак воляй лёсу падарожніцы затрымліваюцца ў гасцях больш, чым планавалі. Клубок сустрэч двух міроў і двух сем'яў з чулівым фіналам. Герой Уладзіміра Гасцюхіна – бацька сямейства. Любимый персонаж, прызнаецца народны артыст. Мой герой активно в этом участвует, переживая, в общем, всю эту ситуацию очень. Это такая семейная история с мальчиком, инвалидом. И в конце концов все-таки вот этот взрыв эмоциональный, этот всполох вот этих энергий, эмоций. Добрая музыка і мноства метафор. Акрамя іншага, рэжысёр надаў шмат увагі менавіта гэтым рэчам. Аб высокім прафесійным узроўні і поспеху кінастужкі сведчаць заслужаныя ўзнагароды. Я очень рад, что моя картина, вот эта картина, она впервые за много лет победила на 2 австралийских фестивалях. Она победила в Дублине, в Ирландии на большом фестивале. Она сегодня ее показывают в огромном зале в Атланте, в Америке ее показывают на фестивале. А в ноябре она едет в Котбус на кинофестиваль. Я не знаю еще успеха у белорусских картин, которые бы вот так вот ездили по фестивалям и побеждали. Гэты фільм нельга глядзець пад попкорн, жартуе Андрэй Голубеў. Гатаванне на кухні, радыёперадачы, не сябры пры праглядзе «Пацалунка восені». Гэты фільм для роздуму, падкрэслівае рэжысёр. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».